Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Доброго настрою вам жадаюць Полина, Кася и Лесик. Мне ў школе далі заданне напісаць невялікі аповед пра самае прыгожае месца свайго горада. И Полина попросила допомоги у нас. Таму што я трошки разгубілася. У маім горадзе шмат прыгожых месцаў, і мне многія падабаюцца. Сябры, а у вас якое самое любимое место у родным городе? Поселку ці вёсцы? Куды вы любите приходить с сябрами ці бацькамі? Напэўна, я напишу пра бераг рэчкі. Там так прыгожа. А зараз увосень там незвычайна. Вода здаецца залатой ад залатога лісця на дрэвах. Мы с Полиной любим разом ходить на берег ракі и назирать за качками и лебедями. А кого можно сустрэць на вашей рацэ? Можа, у вас есть прыгожыя фотаздымкі? Сёння пасля заняткаў перагледзьце іх і ўспомніце прыемныя моманты. А ці ведаеце вы, адкуль пайшла назва ракі ці возера? Якія легенды існуюць? Калі вы яшчэ не ведаеце, калі ласка, спытайцеся ў дарослых ці сваіх настаўнікаў. А ведаеце, якія рэкі на зямлі лічацца самымі незвычайнымі? Не, мы нават не здагадваемся. Давайте я вам расскажу про іх і покажу. Як же я люблю гэтае падарожжа з Лесікам. З ім за некалькі хвілін можна абляцець і зямны шар, і нават у космосе пабываць. І пры гэтым не трэба ўставаць ад сваёй канапы. Калі ўсе гатовыя, паехалі! Так, куды адправімся спачатку? У Паўночную Амерыку. Чулі пра раку Міссуры? Такую назву я ведаю. Гэтая вялікая рака з'яўляецца прытокам яшчэ адной вялікай ракі – Місісіпі. Так, на яе берагах стаяць вялізныя гарады. Але, напэўна, у гэтай ракі ёсць нейкі сакрэт? Усё так. У адным месцы русла ракі складаецца ў форме сэрца. Ого, гэта ж так прыгожа! Асабліва цікава глядзець на гэта прыроднае сэрца з вышыні. Мясцовым жыхарам добра дамаўляцца пра сустрэчу. Так, яны гавораць, чакаю цябе каля сэрца. І ўсё. А зараз давайте перанясёмся ў Партугалію. Там таксама цячэ незвычайная рака. У Партугаліі ёсць рака, якую называюць блакітны дракон. Ой, Трошки страшнавата. Не хвалюйцеся, няма нічога страшнага. На картах раку можна адшукаць па назве Аделейта. а чаму яе блакітным драконам называюць? Усё проста. Калі паглядзець на раку з вышыні птушынага палёту, яна будзе нагадваць сапраўднага дракончыка. Так яна выкручваецца, калі цячэ. І менавіта з такім хвастом малююць усходніх драконаў. А вы бачылі калі-небудзь рознакаляровую раку? Рака з каляровай вадой? Так, магу падказаць, дзе такая знаходзіцца. І дзе? Вельмі хочацца паглядзець і нават дакрануцца рукой да незвычайнай вады. Рознакаляровая рака Канта-Крысталес знаходзіцца ў Калумбіі. Гэта ў паўднёвай Амерыцы. Яшчэ гэту раку называюць ракой 5 колераў. І што за мастак расфарбаваў ваду ў рацэ? На самой справе вода ў рацэ вельмі чыстая і празрыстая. А адкуль жа тады столькі колераў? Уся справа ў тым, што на дне ракі растуць водарасці і імхі самых розных колераў. З-за расліны здаецца, што вода таксама каляровая. А калі на ваду трапляюць сонечныя промні, здаецца, што ты не на беразе ракі, а ў мастацкай галерэі. Менавіта так. Вачэй ад ракі адвесці немагчыма. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, а вы б хацелі патрымаць зямны шар у руках? Ну, гэта можна зрабіць толькі ў сне. Зямны шар такі вялікі, як яго падняць? На самой справе можна ўзяць зямны шар, толькі меншага памеру. Усе школьнікі пра гэта ведаюць. Лесік, гэта як можа атрымацца? Ды вельмі проста. Можна ўзяць у рукі глобус. Ой, як я пра яго не ўспомніла. Глобус можна пакруціць у любы бок. Можна круціць хутчэй, а можна паставіць яго на паліцу і любавацца здалёк. Добра тым школьнікам, хто вывучае геаграфію. Там без глобуса не абысціся. А можна не чакаць, пакуль пачнеш вывучаць геаграфію ў школе, а паставіць перад сабой глобус і разглядаць. Глядзець, дзе які кантынент знаходзіцца, запамінаць назвы акіянаў. Правільна, тады лягчэй у школе ўсё запамінаць. А вы ведаеце, хто прыдумаў глобус? Расказвай, ну ты ж пра ўсё на свеце ведаеш. Глобус у перакладзе з лацінскай мовы – гэта шар. Ну, і тут нічога дзіўнага.
Усе, нават самыя маленькія дзеці, ведаюць, што зямля мае форму шара. Усё так. І вось старажытнагрэчаскі вучоны Кратет Мальскі зрабіў макет зямлі. Спачатку гэта быў гліняны шар. Потым яго абцягнулі тканінай і размалявалі. І ён быў амаль такі, як зараз. Такі ды не зусім. У тыя часы яшчэ не ведалі, што існуе Амерыка. І не вельмі дакладна маглі паказаць на глобусе ўсе акіяны. А ўсё гэта было таму, што тады мала ведалі пра зямлю. Куды маглі даплыць маракі, то і было на тагачасным глобусе. Але чым больш пазнавалі планету, тым больш дакладныя глобусы і з'яўляліся. А наш глобус дакладны? Яшчэ які! Да нашых дзён захаваліся старадаўнія глобусы. Так, у Расійскай акадэміі навук захаваўся глобус 17 стагоддзя. Ён адначасова з'яўляецца і глобусам, і планетарыем. Ух ты! Значыць, можна ўвайсці ў такі глобус. Так, у сярэдзіну канструкцыі магло ўвайсці 12 чалавек і палюбавацца зорным небам. А звонку можна было паразглядаць матэрыкі і акіяны. А які самы незвычайны глобус ёсць на зямлі? Даволі цікавых мадэляў глобусаў некалькі на зямлі. Адзін такі знаходзіцца ў Італіі. Яго дыяметр складае 10 метраў, а вага 30 тонн. Ого! Гэта ж прыкладна 10 слоноў. Прыблізна так. А ўнутры такога шарыка можа змясціцца 600 чалавек. Можна лічыць, што ўсе вучні маёй школы адразу прыйдуць на экскурсію і войдуць адначасова ў такі глобус. Яшчэ адзін незвычайны глобус мае назву Мапарыум. Гэта шкляны шар вышынёй з трохпавярховы дом, а ўнутры яго знаходзіцца мост, з якога адчыняецца від на ўвесь разварот зямлі. Атрымліваецца, што ты бачыш адразу палову зямнога шарыка. Фантастыка! А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Сёння будзе цудоўны дзень. І калі ласка, сёння не сумуйце. А калі заўважыце, што хтосьці побач з вамі нейкі сумотны, абавязкова дапамажыце яму адшукаць добры настрой. Раскажыце вясёлую гісторыю ці анекдот. Нельга, каб побач з вамі хтосьці сумаваў. Можаце прапанаваць сваім сябрам адправіцца збіраць каштаны ці лісце для восеньскага букета. І абавязкова папытайцеся ў сваіх сяброў, ці глядзяць яны «Добраранак». Звычайна тыя, хто кожную раніцу ўключаюць нашу праграму, ніколі не сумуюць. І яшчэ ў іх усе справы, нават самыя складаныя, заўсёды ладзяцца. А яшчэ часцей дарыце сваю усмешку сябрам. Тады яны падзеляцца сваёй у адказ. А мы ў «Добраранку» яшчэ і любім дзяліцца цікавымі мультфільмамі. Давай зараз такі і паглядзім. Надышоў час развітвацца. Усе мы адправімся ў школы і дзіцячыя садкі. Сябры, калі вы будзеце ісці на заняткі, уважліва паглядзіце на прыгажосць вакол. Палюбуйцеся восеньскімі пейзажамі. Толькі калі ласка пры гэтым не спазніцеся на урокі. А каб восеньскай раніцай палюбавацца і на заняткі не спазніцца, трэба выйсці з дому на некалькі хвілін раней. Таму зараз самы час паправіць прычоскі і праверыць свае школьныя заплечнікі. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку У нашым Добраранку!